Лідар невядома чаго і невядома для чаго Светлана Ціхановская. Я заклікаю ўсіх беларусаў памятаць, гэты чалавек Лукашэнка здаў частку суверэнітэту Беларусі. Ён не ў стане абараніць наш народ ад вайны, ён толькі ўцягвае нас у яе яшчэ больш. Ніводзін беларус не павінен паміраць за амбіцыі Пуціна і памылкі Лукашэнка. Светлана Ціхановская пра мабілізацыю ў Расіі. Ёсць некалькі пытанняў да Светланы Ціхановскай. Першае – амбіцыі Пуціна ці Расіі. Другое – калі Пуцін перастаў быць мудрым? Трэцяе – чаму 2 гады вы да яго апеліравалі? Чацвёртае – памылкі Лукашэнка ці свядомая палітыка на працягу 10 гадоў? Пятае – калі менавіта ён здаў частку суверэнітэту? Не тады, калі стаў правадніком уваходжання Беларусі ў АДКБ, праводзіў рэферэндумы на карысць Расіі, адмяняючы дзяржаўны статус беларускай сімволікі, Дня незалежнасці, дзяржаўнасці беларускай мовы. Шостае. Чаму пералічаныя факты не заміналі вам у 2001 годзе прагаласаваць за яго? Сёмае і самае галоўнае. Ці гатовыя вы вызнаць той факт, што ў 2020 годзе сваімі дзеяннямі вы наблізілі сваю краіну да суўдзелу ў агрэсіі Расіі супраць Украіны і адпаведна беларускіх вайскоўцаў да генацыда суседняга народа? Восьмае. Якая частка суверэнітэту, па-вашаму, засталася ў нашай краіне? Дзявятае. Якім чынам і якімі сродкамі вы збіраецеся дамагчыся агучаных мэтаў? І дзясятае. Вам не сорамна хаця б? Всім пакуль.